Кажуць, што абраду пахавання стралы прыблізна 300 гадоў. Прынамсі, як помняць старажылы вёскі Стаўбун Веткаўскага раёну на Гомельшчыне, на ўшэсці тут спрадвеку вадзілі карагоды і з песнямі ішлі ў поле, каб прынесці ахвяру зямлі. Страла, закапаная манета, цацка ці іншая драбяза, але абавязкова з выкананнем поўнага абраду мела гарантаваць абарону ад маланкі і добры ўраджай. Сёлета для падтрымання памяці пра абрад стварылі адмысловы падрыхтоўчы летнік. Вольга завітала ажно з Магілёва, бо даўно хацела навучыцца і страле, і мясцовым стаўбунскім песням. Будзе там гэтая маланка альбо не будзе біць. Вось. Ну і ўвогуле гэта вельмі прыгожа. Гэта такая калектыўная магія без всякага пафоса, калі казаць. Вось людзі збіраюцца, нейкую сваю энергію калектыўную укладаюць нешта такое пазітыўнае. Вось. Ну, мне здаецца, гэта вельмі класна. На абрад штогод сцягваюцца і нашчадкі стаўбунцаў, хтосьці з Гомля, хтосьці нават з-за мяжы. Вёска быццам прыцягвае ў гэтыя дні, а можа не столькі вёска, як бабулі, якія пранеслі стралу і праз вайну, і праз Чарнобыль, каб перадаць нашчадкам. Ён цікавіцца. Малайчынка жывець у горадзе, кажа, у вёсцы лепей. То, что тут полно праздников обычно, каждый год. Вот это мне и нравится тут. Каждый год он приезжает. Когда школа только не приезжает. Вот когда бывает в мае, тогда, когда в школу ходят. А так, если вот летом, да. Вы же заметили, что у нас девчатки такие пригожие, школьные наши приходят. Сёння ж шэсце, пошел Господь на небеса и потягнул жито за колоса. Это ты рвешь. Положим мы, дадим земельцы, да, гроши, как Господь послал нам ураджай хороший. Вольгу з Магілёва на пахаванні стралы ўжо цяжка адрозніць ад стаўбунцаў. Дзяўчына спявае новыя для сябе песні і водзіць карагоды як тутэйшая. Мара дакрануцца да аднога з самых таямнічых беларускіх абрадаў спраўдзілася нечакана лёгка. Спачатку было страшнавата, вось гэта мы ж не тутэйшыя, вось, але ну я з вялікай павагай стаўлюся да тутэйшых людзей, што яны дазволілі далучыцца і дазваляюць гэта рабіць, каб іх традыцыя жыла. Ну адчуванні ў мяне такія, штосьці паміж такой эйфарыяй, пазітывам, ну і проста вялікай удзячнасцю. Падчас абраду трэба казаць, каб ураджай быў харошы, ды каб быў ва ўсім свеце дабрабыт. Калі прыслухацца, сярод галасоў чуеш шмат маладых. Ці то магія вечнасці гэтак уплывае, а можа проста моладзі насамрэч паболела, а гэта значыць, што жыве страла, стаўбун і нашая адметная спадчына. Ганна Вашченка, Белсад.